przystąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w pościągi Pana wejść w nory gór. Bo kolejny nasz dzień, który dał nam mnie Bóg, chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Chcę przystąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsioki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Chcę przystąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i przystąpić Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. Pan radością mon, Pan radością mon. Chcę śpiewać Mu, bo Pan radością mon. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Ty праведный, Пане, и справедливый суд Твой, учини со слугою Своим поводле ласки Своей. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход, дарагія браты і сёстры, паважаныя дзеці, распачынаем наш удзел у святой імшы, перажываючы 23-ю звычайную нядзелю. Паважаны Пан Бог збірае сёння нас вакол эўхарыстычнага стала, як настаўнік сваіх вучняў, каб мы змаглі глыбей спазнаць ягоныя намеры. Нашы шляхі і нашы думкі – гэта не Божыя шляхі і думкі, паколькі намеры Божыя, яны дасканалыя. А чалавек праз усё сваё зямное жыццё толькі імкнецца да святасці. Таму прыходзім сёння на нядзельную Эўхарыстыю, каб убачыць Божае аблічча і навучыцца пастановам ягоным. Падчас гэтай святой імшы я малюся за памерлых, просячы добрага Бога аб міласэрнасці для памерлай Веры ў першую гадавіну ад яе смерці, для памерлага Уладзіміра ў чацвёртую гадавіну ад яго смерці, для памерлых сям'і ля канец. Каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усямагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшы я вельмі думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, завсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашого. Няхай змілуецца над намі Бог усямагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłujся над nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi supokój ludziom dobrej woli. Chwali
прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який яреш на себе грехи свету, Змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету. прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвален Бога Отца. Амен. Молимся, ласковый Ойче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. Зайцовской добрынёю глянь, просим на усіх, хто вірить у Христа, и одари их соправдной свободой и вечной спадщиной. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги мудрості Соломона. Хто з людей може спознати Божий намір, або хто може зрозуміти, чого жадає Пан? Розважання смиротних несмелые, и ризикованные задумы наши, бо тленное тело пригнетає душу, а земляний шатер обтяжарває повне клопотаў розум. Мы з тяжкостью разгадываем тое, что на землі, и з намаганнями знаходим тое, что под руками. А хто ж зможе даследовать тое, что ў нябёсах? Хто б спознаў твой намер, калі б ты не даў мудрасці і не спаслаў Святога Духа звыш? І так выпрасталіся сцежкі зямных жыхароў, і людзі навучыліся таму, што прыемна табе. Гэта Слово Божие. Пан наш притулок з покоління в покоління. Пан наш притулок з покоління у покоління. Ти вертаєш чоловіка у пил і кажеш, вертайтеся, сини Адам, бо 1000 годов перед очима твоїми. Як день учорашній, який мінув, або як одна ночная варта. Пан наш притулок з покоління у покоління. Ніби розводим їх змиваєш, яни становяться, ніби ранішній сон, як трава, що росте. Раніцей цвіте і зеленеє, а увечері вяне і сохне. Пан наш притулок з покоління у покоління. Навучи нас так лічить дні наші, каб ми здобили мудрость серця. Верніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугаў сваіх. Пан наш притулок з покоління у покоління. Наполни раніцею нас сваёй милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни наши.
Няхай прихильность Пана Бога нашего будет над нами. И працу наших рук умацуй справу рук наших. Пан наш притулок, с поколения у поколения. Читание послания святого апостола Павла до Филимона. Умилованы. Я, Павел, будучи старцем, а теперь и вязнем Иисуса Христа. Прошу тебе за моего сына Анисима, якого народил я у кайданах. Отсылаю его до тебе, а ты прими его, это мое сердце. Я хотел затрымать его при себе, каб ён замест тебе послужил мне у кайданах за Евангелие. Але без твоей згоды ничего не хотел бы робить, каб добрая справа твоя была не з прымусу, а з добрай волі. Бо можа ён дзеля таго аддаліўся ад цябе на пэўны час, каб ты прыняў яго назаўсёды, ужо не як слугу, але больш чым слугу, як брата умілаванага, асабліва для мяне, а тым больш для цяпер і паводні цела і ў пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго як мяне. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи слузе твоему святло своего облича и навучи меня твоим постановам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час шмат людзей ішло за Езусам. Звярнуўшыся, ён сказаў ім: «Калі хто прыходзіць да мяне і не зненавідзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, той не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мной, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову. Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць, усе, хто ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго і кажучы: гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000. Калі не, то паколькі той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцоў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дзеці, не сядаем, але запрашаем бліжэй алтара. Запрашаю усіх. Пахвалёны Езус Христос. Ведаеце мяне, хто я такі? Хто мяне ўжо ведае, як мяне завуць, рука ўверх? Дарослыя таксама не ведаюць, не? Трэба прадставіцца. Завуць мяне ксёндз Раман. Распачынаем новы катэхетычны навучальны год, і біскуп скіраваў мяне у парафію Міхала Арханёла тут у Ашмянах, каб з вамі супольна маліцца, ісці да святасці шляхам Евангелія, шляхам Божых наказаў. І таму, паважаныя дзеці, на нядзельных святых імшах будзем сустракацца з вамі і разам разважаць над Божым Словам, над Божай гэтай навукай,
каб гэту навуку прымаць, вучыцца і жыць адносна таго, як нас вучыць пан Езус. Так як у школе вучымся, здабываем веды у розных дысцыплінах, таксама і ў касцёле тут будзем пазнаваць Бога, будзем пазнаваць Божае Слово, ягоную навуку, таксама касцёльную навуку, будзем пазнаваць пра святых, і ўсё гэта нас павінна прывесці да збаўлення, да святасці. Сённяшняе Божае Слово, напэўна, такое цікавае, там нават две такія гісторыі пра аднаго чалавека, які пачаў будаваць свой дом, але не падлічыў, што не хопіць яму гэтых маёмасці, грошай, каб закончыць. Другая гісторыя пра тое, што кароль выходзіць на вайну з другім каралём, у аднаго 10 000 войска, у другога 20 000 войска, так? І гэтыя две гісторыі вучаць нас планаваць у сваім жыцці. Паважаныя, вы якія-небудзь планы ў жыцці ўжо рабілі? Планировали что-нибудь? Кто что-нибудь планировал в своем житті? Лето прошло, лето скончилось, лето як-нибудь планировали куда-нибудь поехать, отведать бабулю, дядулю, у лагеря какие-нибудь поехать. Планировали ці не? Планировали, так? То и ведаем, что такое планы, так? Дорослые, напэўна, плануюць свае адпускі, калі там поехать, за мяжу ці не за мяжу, ці дзесьці ў санаторыі якісьці адпачыць. Мы любім планаваць, бо шануем свой час, любім, калі ўсё арганізавана, ўсё добра, таму любім планаваць. І вось менавіта сённяшняе Божае Слово пра тое, каб мы навучыліся ў сваім жыцці планаваць. Напэўна, на пачатку новага навучальнага і катэхетычнага года таксама робім перад сабой пэўныя планы, так? Якія, напрыклад? Якія планы вы, паважаныя дзеці, на пачатку новага года навучальнага сабе зрабілі? Якія, што запланировали? Ну, не бойцеся, прачынаемся. Ўжо 12-16 уже павінны былі прачнуцца. Што запланировали? Хорошо учиться. Супер, хорошо учиться. Давайте так, зараз будзем такія вопросики задаваць, такія пытанні. На іх не трэба адказваць, але трэба так пра сябе загибаць пальцы. Хто таксама такі план сабе на вось гэты навучальны год такі зрабіў? Добра, як уже сказалі, добра вучыцца. Калі хтосьці запланаваў гэта, то один палец на руке загибаем. Хто яшчэ што запланаваў на гэты навучальны год? Слушаться учителя. Супер, класны план, так? Так, хто запланаваў, таксама пальчик загибаем. Хто яшчэ што планаваў? Добра, пра школу паговорили. А на катэхезу хто запланаваў хадзіць? Будете хадзіць на катэхезу? Запланировали сабе? Так, яшчэ один пальчик загибаем. Добра. Нядзельная святая імша. Самое важное, гэта наш абавязак, удзел у святой імшы ў нядзелю. Калі хто-небудзь запланаваў, а напэўна усе з нас запланавалі, дарослыя таксама, пальчик загибаем. Я не бачу, каб дарослыя пальчик загибалі. Так, астатнія не плануеце? Дзеці, глядзіце, які прыклад даюць вашыя дарослыя бацькі. Яны не плануюць. Шучу, плануюць. Яны проста стесняюцца. Добра. Хто на гэты новы навучальны год запланаваў усе урокі, хатнія заданні вовремя рабіць і сам рабіць, не спісваць? Калі хто-небудзь запланаваў, таксама пальчик загибаем. Хто запланаваў слухацца бацькоў і выконваць усё тое, што бацькі вам скажуць? Добра. Хто запланаваў уставаць з першым будзільнікам, альбо калі мама ці тата пабудзіць першы раз, а не 15? Запланавалі такое хто-небудзь? Запланавалі, так? А хто запланаваў на гэты навучальны год, на гэты час, скажам, прибирать свой покой? Запланавалі, так? Хорошо. Это все классно. Напэўна, яшчэ шмат гэтых планаў мы сабе, можа, построили гэтых ці других. А цяпер у мяне пытанне. Вось мы назвалі хіба 7 ці 8 пытанняў, так? У каго атрымалася 8 пальцаў загнуць, рука ўверх? Ёсць такія сярод нас?
Нема. А ў каго увогуле ні адзін палец не загнуты, не схаваны? Ёсць такія? Ёсць і такія. Бачыце, ёсць такія две скрайнасці. Або мы вельмі шмат плануем, або чалавек увогуле нічога не плануе ў сваім жыцці. Паважаны, трэба навучыцца планаваць так, каб мы нікога сваімі планамі не рассмяшылі. А перш за ўсё не рассмяшылі сябе і Пана Бога. Бо калі хочаш рассмяшыць Пана Бога, раскажы яму пра свае планы. Часам чалавек шмат чаго наплануе, напрыклад, пахудзець за месяц на 10 кілаграм. З панядзельніка кожны вечар выходзіць на прагулкі на 10 000 шагоў. 2 разы басейн на нядзелю, прагулкі, здаровае пытанне і так далей. Шмат плануем і ўсё это говорим з панядзелку, толькі не говорим з якога панядзелку, так? Розныя такія у нас у жыцці бываюць планы, але заўважце, што каб нікога не рассмяшыць, перш за ўсё сябе таксама і не расчаравацца ў сабе і ў сваіх планах, мы павінны крок за крокам, па чуть-чуть гэтыя планы сабе ставіць. Бо калі мы шмат наплануем, у нас не хопіць ані часу, ані сіл усё гэта выканаць. Таму жадаю і сабе, і вам, каб мы ў жыцці мудра планавалі. Мудра, скажем, расстаўлялі гэтыя прыярытэты, што нам важнейшае ў жыцці, што нам цяпер вось менавіта патрэбнае. І каб мы гэтыя планы рэалізоўвалі. Бо часам чалавек увогуле можа нічога не планаваць. І так, скажем, па цячэнню, што будзе, то будзе. Не, гэта не пра хрысціяніна, гэта не пра чалавека веруючага. Веруючы чалавек павінен змагацца за дабро, за любоў, быць заўсёды па Божай старане. Таму жадаю, каб гэтыя планы, якія мы паставілі сабе, пабудавалі ўжо на гэты навучальны год, каб мы сапраўды маглі з Божай дапамогай іх рэалізаваць. І будзем таксама маліцца падчас гэтай святой імшы, каб усё тое, што мы запланавалі, здзейснілася менавіта з Божым благаслаўленнем. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз сакрамент хросту мы сталіся дзецьмі Божымі, таму з даверам прадставім Богу Айцу нашыя просьбы. Молимся за святый костел, каб навучаючи и закликаючи людей до добра, давал людям надею. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за святаров, каб Бог оборонил их от злого и отдарал их ласку, от данного служения людям. Тебе просим. Молимся аб хутчэйшым спыненні і ўсіх узброеных канфліктаў і аб дары супакою для свету. Цябе просім.
Молимся за бацькоў і выхавацеляў, каб выхаванне людзей яны слухалі парады Духа Святого. Цябе просім. Молімся за тых, хто моцна прывязаны да людзей і да рэчаў, каб сіла праўды вызваліла іх і адкрыла на любоў Бога. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молимся за нас самих, каб з Божьей дапамогай мы умелі пакідаць дзеля Хрыста ўсё і былі вернымі вучнямі Езуса. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлых сям'і, для канец, для памерлай веры ў першую гадавіну ад яе смерці, для памерла Уладзіміра ў чацвёртую гадавіну ад яго смерці, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праз ласку Духа Святого напоўніў дарамі любові сэрцы Тваіх верных. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Tylko z Tobą żyć, tylko Tobie, Panie, grać, tylko z Tobą iść i przy Tobie, Panie, trwać. Dobry Panie nasz, Ty swe dzieci przecież znasz, więc wysłuchaj nas i daj łaskę swoją nam, swoją nam. Śpiewajmy Mu, śpiewajmy pieśń, śpiewajmy Bogu nad bogami. Dał naszym Panem jest, więc zawsze chwalmy Go. Tylko z Tobą żyć, tylko Tobie, Panie, grać, tylko z Tobą iść i przy Tobie, Panie, trwać. Dobry Panie nasz, Ty swe dzieci przecież znasz, więc wysłuchaj nas i daj łaskę swoją nam, swoją nam. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Божа, крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою, дай просім, каб гэтаю ахвярай мы належна ўшанавалі Тваю веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі, I z duchem Twoim у гору серце, uznosił ich do Pana. подякуєм Пану Богу нашому. Ładna to i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты у сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам, як адкупіцеля, свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху, каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей,
Осанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас і целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяром Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра веру Уладзіміра і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа.
bo Twoje Wладарство woladarstwo. и моц, и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Спокойно все. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи только слово, не буде оздоровлена душа моя. Bóg kiedyś stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas. Uczył, że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zaś braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas. Cierpiał na krzyżu wiele ran, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój. Zmartwychwstał z grobu po 3 dniach, by niebo nam otworzyć. Przyjdź, Jezu mój. Ducha Świętego zesłał też, by wszystkich nas uświęcił.
О, прославляйте Яго все народы, с пашанай песни Яму спявайте, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Яго все народы, с пашанай песни Яму спявайте, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Яго все народы, с пашанай песни Яму спявайте, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго милость на веки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Молимся. Усемогутный Боже, Ты нас живешь и узмацнешь Своим словом и на святейшим сакраментом. Ученикам мы годно приймаючи гэтыя святые дары Твоего Сына, могли стать удельниками Его життя вечного, які живе и владарить на веки вечные. Слухаем парафіяльні об'яви. Сьогодні 23 звичайна неділя. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак свята нараджэння Свяцейшай Панны Марыі у 8:30 гадзінкі. Пасля святой мшы благаслаўлення зярна на сяўбу. А таксама ў гэты дзень адпуст у Гудагаях, там святая мша у 12 гадзін. У пятніцу ўспамін на свяцейшага імя Марыі у 8:30 гадзінкі. У суботу ўспамін святога Яна Златавуста, біскупа і доктара касцёла. У наступную нядзелю свята узвышэння святога крыжа. У чацверак заўсёды святая гадзіна з 23:00 до поўначы. Інтэнцыя жывога ружанца, молімся аб Божым благаслаўленні для дзяцей і моладзі ў новым навучальным катахетычным годзе. У наступную нядзелю святая мша ў капліцы ў Палянах у 14 гадзін. Распачынаецца катахетычны год. Нагадваем, што катахэза абавязковая для ўсіх класаў. Расклад катахэзы вывешаны на дошцы аб'яваў і на дзвярах класаў. Запісваць дзяцей на катахэзу будзем у аўторак, сераду і чацвер з 9 до 13, пасля з 15 до 18 і вечарам пасля святой мшы з 19 до 20:00 у класах там. На першы год падрыхтоўкі да першай святой камуніі дзяцей запісваць прыходзяць бацькі дзіцяці і прыносяць з сабой памятку святога хросту. Дзяцей з 8 класа будзем запісваць на катахэзу перад сакраментам бежмавання. Асабліва хацеў бы нагадаць і звярнуць увагу бацькам дзяцей, якія ў гэтым годзе прыступілі да першай святой камуніі, каб паклапаціліся аб тым, каб і далей дзеці хадзілі на катахэзу. Прыступіўшы да першай камуніі, дзеці не адхадзілі катахэзу, але павінны хадзіць і далей. Таму пастарайцеся в гэтым паклапаціцца, каб так упарадкаваць час, каб была магчымасць прыйсці дзецям на катахэзу. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі вечнасць нашыя парафіяне. Алена Неверкевич, 57 гадоў, Крысціна Паўлоўская, 66 гадоў і Станіслав Каранкевич, 71 год. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае, няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным.
Наверное, в распочатый тыдзень всю нашу парафію Маці Божої Яснагурскай помолимся об Божым благословении для детей и молоді у новым навучальным и катехетычным годзе, а таксама за Яна Ніколенка і Маргариту Станковскую, які вчора в нашем костеле заключили сакраментальный суженский союз. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Приймемо тепер Божее благословение, надходячий тиждень, а після запрошуємо на благословлення дітей. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутный, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w upokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы испеваем, бо Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем и псальмы испеваем, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bóg. Ciebie прославляем и псальмы испеваем, bo Ty najwyższejszy nasz Bóg. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku jej sta, niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wieku jej sta, niech im świeci. Amen.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.